Болей 70 кілаграмаў каноплі знішчана ў мастоўскім раёне. Супрацоўнікамі міліцыі трава была выкрыта ля ачышчальных вадаёмаў аднаго з мясцовых прадпрыемстваў. Каноплі займалі плошчу каля 0,3 гектара. Праведзеныя аператыўныя мерапрыемствы ўстанавілі, што выкрытыя расліны з'яўляюцца дзікарослымі, ніхто іх не нарыхтоўваў. Разам з тым, факт знаходжання травы ля ачышчальных вадаёмаў аднаго з мясцовых прадпрыемстваў мог зацікавіць пэўную групу грамадзян з усімі наступнымі вынікамі. Адзначым, што выкрыццё і знішчэнне канопель прайшло ў рамках спецыяльнай праграмы «МАК».